Літаральна паўгадзіны таму афіцыйная прадстаўніца генпракуратуры Анжеліка Курчак у эфіры дзяржаўнага тэлебачання заявіла, што ў ведамстве рыхтуецца прызнаць нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг экстрэмісцкім. Пра гэта сілавікоў нібыта папрасілі больш за 100 грамадзянаў. Агляд іншых галоўных тэм дня павядзем у аб'ектыве. З вамі Юлія Лабанова. Добрый вечар. День добрый. ОМОН. Город Гродно. Сілавікі ў рэдакцыях, што шукаюць у журналістаў. Як мне патлумачыў спадар Вайцешка, который кіраваў тут працэсам обшука, гэта было 3 матэрыялы, звязаныя з самі ведаеце якім каналам. Смаргонь пратэставая. Некаторыя працягваюць, выходзяць штодня. Не то, что там я не маю што сядзець, просто адзяючы, я зварачваюся да тых хлапчукоў, тых нашых дзяцей, которые тады былі ў горадзе. Беларусы пра сябе і суседзяў. Якія настроі ў грамадстве? Сістэму падтрымлівае да 30% беларусаў. Не толькі Лукашенко, а ввогуле пазітыўнае стаўленне да міліцыі, да сілавых структур. Канфіскацыя тэхнікі, де пагроза штрафу да $5,500. Супраць інтэрнэт-рэсурсаў Гродна Лайф і Нью Гродна BY распачалі адміністратыўны працэс. Днём у рэдакцыю ўварваўся АМАП з ператрусам. Афіцыйная прычына нібыта перадрук з прызнаных экстрэмісцкімі тэлеграм-каналаў. Діана Радкевіч падрабязней. Представляйтесь, кто вы такие. День добрый. ОМОН. Город Гродно. Гэтак сілавікі ўварваліся ў гарадзенскую краму «Адметнасць», што ў адным будынку з рэдакцыяй Гродна Лайф. Меня увесь час провоковали, ображали, назвали моего деда полицаем, моего деда, который пришел с войны с орденом. Вось, казали, что вы, БЧБшники, повинны нас, ОМОН, бояться. На что я им сказал, что вас нема чаго бояться. Да крамы пытанняў пакуль няма. Ператрусы зладзілі ў Гродна Лайф, што ў суседнім памяшканні, а таксама дома ў рэдактара парталу Нью Гродна BY Ігара Рэмзіка. Распачаты адміністратыўны працэс. Паводле гарадзенскай міліцыі рэсурсы захоўваюць матэрыялы, прызнаныя экстрэмісцкімі. Редакции указанных интернет-ресурсов имели достаточно времени для приведения своей деятельности в соответствии с законодательством Республики Беларусь по противодействию экстремизму, чего ими сделано не было. Более того, оба ресурса осветили у себя признание материалов деструктивного телеграм-канала экстремистскими. За захоўванне экстрэмісцкіх матэрыялаў рэдакцыям пагражае штраф да 14,5 тысяч рублёў і канфіскацыя абсталявання. У Гродна Лайф забралі ўсе флешкі, ноутбук, 4 фотоапараты, дрон, скрынкі з календарамі, гульнямі ды часопісамі. Падчас ператрусу прадстаўнікоў рэдакцыі ў офісе не было. Як мне патлумачыў спадар Вайцешка, который кіраваў тут працэсам обшука, гэта было 3 матэрыялы, звязаныя з самі ведаеце якім каналам. Прычым у адным з іх мне паказалі фотакопію старонкі. Гродна Лайф прасіла сваіх чытачоў не карыстацца гэтым каналам і выдаліць яго па магчымасці са сваіх сродкаў сувязі. Рэдактара Нью Гродна BY адпусцілі пасля допыту і забралі сістэмны блок камп'ютара. Сама процедура и узбуджения криминальной справы по распаўсюду экстремистских материалов и сам подход до вызначения, что есть эти самые экстремистские материалы, и он не адпавядае міжнародным стандартам у галіне свабоды слова. Гэта не адзіны выпадак ціску на рэгіянальныя медыі на гэтым тыдні. У аўторак адбыўся ператрус у выдаўца, дырэктара і ў офісе берасцейскага часопісу «Бінокль». Тады ў межах праверкі за нявыплату падаткаў супрацоўнікі камітэту дзяржаўнага кантролю забралі тэхніку і дакументы. Тое, што адбываецца ў рэгіёне, то, як асвятляецца рэгіянальнымі медыа, яно мае, мабыць, не вельмі вялікую, але ж сваю статычную такую вось аўдыторыю, якая большасць інфармацыі ўсё роўна атрымлівае ад недзяржаўных медыа. Сёння ж у Менску затрымалі журналістку Тутбай Надзею Калініну. На момант падрыхтоўкі матэрыялу вядома толькі, што карэспандэнтка ва ўправленні ўнутраных справаў Ленінскага раёну. Цяпер за кратамі 10 журналістаў, у тым ліку нашыя калегі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Діана Радкевіч, Белсад. Літаральна паўгадзіны таму стала вядома, што на карэспандэнтку парталу Тутбай Надзею Калініну склалі адміністратыўны пратакол. Журналістка цяпер на акрэсцена. У чым яе вінаваціць, невядома. І да іншых навінаў.
Александр Лукашенко выступіў перад студэнтамі БДУ, а сёння і напярэдадні затрымалі шэраг дзейных і былых выкладчыкаў універсітэту. Сярод іх Святлана і Михаил Волчакі. Святлану ў выніку пакаралі 14 сотнямі арышту за непадпарадкаванне сілавікам. Дзе Михаил Волчак, невядома. Кватэра, куды прыйшлі сілавікі, апячатаная. Но я знаю, что после того, как они в августе попали с этими делами всеми, они как-то совершенно от всего, в общем, абстрагировались и ничем вообще не занимались этим. Есть ощущение, что это какая-то месть со стороны властей за то, что было сделано, как они считают, ранее. Конечно, ранее не было никаких противозаконных действий со стороны ребят, но властям это не нравилось, и ощущение, что сейчас они продолжают мстить. У жніўні Святлану і Михаила Волчакаў ужо каралі арыштам па 15 сотняў кожнага. За рэпост інфармацыя пра марш пратэсту 23 жніўня. Святлану пасля арышту звольнілі з Беларускага дзяржаўнага універсітэту, дзе яна ўдзельнічала ў стварэнні стачкаму. Напярэдадні затрымалі яшчэ адну выкладчыцу БДУ Ольгу Кавалеўскую. Матэрыялы з суда адправілі на дапрацоўку. Сёння ж затрымалі выкладчыка факультэту радыёфізікі і камп'ютарных тэхналогіяў Паўла Пятрова. У яго кватэры адбыўся ператрус. Смаргонь – горад на Гарадзіншчыне, дзе на акцыю ўлетку выходзіў ледзь не кожны 10-ы. Пратэст, хоць і значна сціплейшы, працягваецца штодня ў цэнтры места і да сёння. За гэта на актыўных грамадзянаў складаюць адміністратыўныя пратаколы, заводзяць крымінальныя справы, у іх ладзяць ператрусы. Пра тое, як душыцца незадавальненне ў горадзе, Наста Каханович. Маё жылішча вось сціплае, нема чого хаваць. Тут ще форма астаўшыся ад работы. Людмила Сульжыцкая 8 гадоў адпрацавала ў дэпартаменце аховы Міністэрства ўнутраных справаў. Упершыню жанчыну затрымалі падчас паслявыбарчых пратэстаў 9 жніўня. 10-го яна ўжо вымушаная была сысці, але форму носіць дагэтуль. В эту форму не то, что там я не маю што сядзець, просто адзяючы, я зварачваюся да тых хлопчукоў, тых нашых дзяцей, которые тады былі ў горадзе, которых я бачыла. Ну і просто такі возварот мой. Сульжыцкая часта выходзіць на вуліцы Смаргоні без лозунгаў ці сцягоў. Жанчына прасядзела некалькі дзён у ізалятары часовага ўтрымання і прайшла праз 8 судоў. 9-й адбудзецца на наступным тыдні. Жанчына мусіць выплаціць больш за 100 базавых велічыняў штрафу. Ужо прыходзілі судебныя исполнители. Ну, што мне забіраць? Лыжку, міску падзяліцца, дык я і так падзялюся, каму яна патрэбная. Людмілу ў горадзе называюць смаргонскую Ніною Багінскай, але жанчына перакананая, яна не мітынгуе. У яе адзін зварот да праваахоўных органаў, гвалту быць не павінна. Падабаецца мне гэтыя словы, за сэрца бяруць. Некалькі смаргонцаў дагэтуль штодня збіраецца ў цэнтры гораду пад пільным наглядам мясцовай міліцыі. Шмат хто мае некалькі пратаколаў паводле артыкулу 23.34. Ілля жыве ў Беларусі больш за 30 гадоў, але застаецца грамадзянінам Расіі. Пасля атрымання пратаколу Ілю пазбавілі віду на жыхарства. Напісалі, што ягонае сталае перабыванне ў краіне шкодзіць, між іншага, нацыянальным інтарэсам і маральнасці насельніцтва Беларусі. Ну, не деньгами все измеряется, Ну, абсолютно нет. То есть я считаю, что человек, если у него есть какие-то убеждения, он их должен отстаивать. Если у него есть какие-то права, он их должен отстаивать. Міліцыянты таксама склалі на Ілю пратакол за тое, што ён паказаў ім кулак, а дадому да яго прыходзілі з ператрусам. Жонка мужчыны фігуруе ў крымінальнай справе аб паклёпе на міліцыянтаў. У меня же растут дети. Дети растут на примере родителей. И если я в этой ситуации испугаюсь, заткнусь, сяду, потом они скажут мне: папа, а вот была такая ситуация, а почему ты, струсил, вот что это было? Цяпер пракурор Смаргонскага раёну спаганяе пра суд на карысць камунальнікаў 95 рублёў. У якасці адказнікаў 13 чалавек, якія гулялі па горадзе ў лістападзе з белымі і чырвонымі балонікамі. Дело 13, так называемое. Из 13 2 человека вообще в этот день не находились в городе.
что достоверно известно. За гэты шпацыр у горадзе Андрэй ужо адсядзеў 5 сотняў, але прокурор зацята працягвае ціснуць на жыхароў. 90 рублей. Ты ж отрываешь от працы и суд на целый день, которому заплатить там треба, напевно, больше, чем это 90 рублей. И я мушу зарплату отримать. Я ще 13 человек от звычайных справ оторвать. Так само у горадзе працягваецца расследаванне крымінальнай справы за паклёп на міліцыянтаў. На пачатку восені ў Смаргоне з'явіліся улёткі з асабістымі звесткамі шэрагу сілавікоў. За фота гэтых улётак у сацыяльных сетках суддзя Сергей Боландь на пачатку студзеня адправіў Рамуальда Улана на 2,5 гады гэтак званай хіміі. Цяпер міліцыя шукае тых, хто вырабіў і распаўсюдзіў улёткі. Наста Каханович, Белсат. Сёння адразу 2 палітзняволеныя атрымалі прысуды. 2 і 3 гады хатняй хіміі. Зладзілі па краіне шэраг адміністратыўных судоў. Толькі ў Віцебску і Менску штрафамі ды арыштамі пакаралі больш за 10 чалавек. Штодзённая судовая хроніка у Ігора Станкевича. Когда на руках нет наручников, очень большой позитив появляется. Студента БДУИР Артема Винокурова вызвалілі з-пад варты ў зале суда. За заклік да агульнанацыянальнага страйку 21гадовага маладзёна асудзілі на 3 гады хіміі ў папраўчай установе адкрытага тыпу. Да суду Артема утрымлівалі ў СІЗА. Это было очень волнительно, очень много было переживаний, но я рад очень сильно, что это все позади. И больше мне не придется туда возвращаться. Приговор, конечно, не то, что слишком строго, просто незаконно, я считаю. На 2 гады так званай хатняй хіміі, абмежавання волі без направлення ў турму ці калонію, суддзя Заводскага раёну Менску Кацярына Мурашка асудзіла 19гадовую Рэнату Смірнову. Дзяўчыну вінавацілі ў грубым парушэнні грамадскага ладу і ва ўдзеле ў маршы супраць тэрору 1 лістапада. Хапала працы і ў віцебскіх судоў. Адразу 5 адміністратыўных паседжанняў. Суддзя Міхаіл Зубеня прысудзіў блогерцы Алені Янушкоўскай 7 сотняў арышту за ўдзел у несанкцыянаваным пікетаванні. Падставай з'явілася відэавіншаванне з Новым годам і калядамі, якое жанчына зняла падчас сяброўскай гулянкі. Зараз яна знаходзіцца ў изолятары. Мы думали, что сейчас поедем встречать маму с ВВС, заберем ее домой, и все будет хорошо. Думали, что штрафы дадут. Ну, хотя за что тут давать штраф? За то, что она поздравила людей с Новым годом, сказала «Живи Беларусь». Напярэдадні той жа суддзя пакараў штрафам і дачку Янушкоўскай Юлію Уласенку. Я ацэньваю гэта ўсё, што адбываецца зараз у судах. Учорашні суд над Юліяй, сёння над Алёнай, як ганьбішча. Ганьба настолькі судовай сістэме, што ж перакрывае дыханне. 23 студзеня гулялі па Віцебску з чырвона-белымі кветкамі, у выніку правялі 2 сотняў у изолятары. На нас просто набежало человек, наверное, 10. Связали руки и стояли, спрашивали. Говорили, добегались, не добегались, проедьте с нами. Не представились никак. Просто засунули в машину, все. Изначально вообще нас отвезли в РУВД для установки личности. Сказали, личность установим и сразу же отпустим. Поэтому да, мы сказали, не сопротивляясь, ничего. Сказали, да, без проблем, хорошо, едемте. И все. Там нас продержали где-то 13 часов в боксе после установки личности. И после этого отправили на ЭВС. Суддзя Кастрычніцкага раёну Віцебску разгледзеў справу Ганны Коваленкі і Алены Філіповіч і скіраваў яе на дапрацоўку. Что ему мешало отправить сразу материалы для исправления недостатков, непонятно. Он устроил здесь судебное заседание, полномасштабное, оглашал зачем-то материалы дела. Замечаний ни у кого не поступило, и это дело отправляют на доработку. Театр абсурда. Толькі ў Менску за ўдзел у масавых мерапрыемствах штрафамі і сотнямі сёння пакараны 7 чалавек. Агулам у Беларусі прайшло больш за 10 адміністратыўных працэсаў. Ігор Станкевич, Белсат. Святлана Ціхановская сустрэлася з прэм'ер-міністрам Літвы Інгрыдай Шаманіце. Абмеркавалі, як Літва яшчэ раз на ўвесь свет можа выказаць сваё падтрыманне Беларусі. Так, Святлана Ціхановская акрэсліла вынікі сустрэчы. Дапамагчы беларусам літоўскі ўрад плануе і ў сваёй краіне. Вялося пра магчымае пашырэнне міграцыйнай працэдуры спрашчэння і перанос бізнесаў у Літву. Обсуждали вопросы белорусов, релокантов, которые сюда приезжают. Мы просили, еще раз напомнили, чтобы облегчили
их жизнь здесь. И вот говорили о визовом режиме, говорили о вакцинации белорусов, каким образом Литва может этому посодействовать. Вот. О Дне солидарности, 7 февраля, в День солидарности, что вы поддержали. Інгрыда Шаманіце падкрэсліла, што Літва падтрымлівае патрабаванні беларусаў. Вызваліць палітвязняў, спыніць рэпрэсіі ды правесці свабодныя дэмакратычныя выбары. Паводле прэм'ера, Літва імкнецца да далейшага ціску на ўлады Беларусі і выказваецца за пашырэнне санкцыяў Еўразвязу. Беларусь – адзіная краіна ў Еўропе, дзе недзяржаўныя пытанні грамадскай думкі амаль не робяцца. Польскі цэнтр усходніх даследаванняў здолеў правесці сацыялагічнае пытанне сярод беларусаў. Тэма стаўлення рэспандэнтаў да іншых краінаў і нацыянальнасцяў, але таксама і да ўладаў Беларусі. Падрабязней Каця Малей. Польскі цэнтр усходніх даследаванняў апублікаваў вынікі зробленага яшчэ ў лістападзе-снежні сацыялагічнага пытання беларусаў. 1000 рэспандэнтаў апытвалі праз тэлефон. Польскія адмыслоўцы падкрэсліваюць цяжкасць правядзення такіх даследаванняў у беларускіх рэаліях. Нават рэпрэзентатыўная выбарка можа мець вялікую хібнасць. Такой риск существует. Действительно, часть людей, особенно менее образованных, может, работающих в госпредприятиях, в бюджетном секторе, они могут бояться и могут свои ответы моделировать как бы под влиянием своих чувств і страха. Гэтак, паводле даследавання, амаль 43% беларусаў схільныя бачыць у Расіі пагрозу тэрытарыяльнай цэласнасці Беларусі. Аднак гэта не азначае негатыўнага стаўлення да Расіі ці Владзіміра Пуціна. Да расійскага лідара пазітыўна ставіцца ледзь не 2/3 апытаных. Здесь работает принцип «мухи отдельно, котлеты отдельно». И белорусы в целом к России ведь всегда относились положительно и к россиянам. Об этом, так сказать, повторять не имеет смысла. Но так как сегодня противников Лукашенко в стране не менее 40%, то они, вот эти люди, воспринимают Россию, именно государство российское, а не россиян, как угрозу. Апытвалі беларусаў у паслявыбарчы перыяд, але больш за 40% рэспандэнтаў станоўча ацанілі Александра Лукашэнку. Негатыўнае стаўленне сфармулявалі амаль 46% апытаных. З тых розных даследаванняў, якія я ўжо бачу і там вывучаў, то агульна сістэму падтрымлівае да 30% беларусаў. Не толькі Лукашенко, а ввогуле пазітыўнае стаўленне да міліцыі, да сілавых структураў, да парламенту і гэтак далей. І трэба з гэтым лічыцца. Са словаў Паўла Усава, для стабілізацыі сістэмы і рэалізацыі палітыкі тэрору патрэбна больш шырокая сацыяльная база. У сваю чаргу усім вядомы мем выбарчай кампаніі Саша 3%, паводле палітолага далёкі ад рэчаіснасці. Ён мае падкрэсліць тое, што прыхільнікі пераменаў у большасці. Але ці можа падтрыманне Лукашэнкі вырасці яшчэ мацней? Для начала следовало прекратить политику этого насилия в отношении собственных людей. Это не по-человечески. Я к ему очень хорошо отношусь. Очень хорошо. Лучше президента не найдете. Было столько всего совершено, что уже невозможно. Простить уже никак. 100%, что он уже никакой порядок в жизни не наведет. Люди настроены только против его. Беларускі адмысловец зазначае, што ў аўтарытарных краінах сацыялагічныя пытанні не заўсёды адлюстроўваюць рэальныя настроі грамадства. Гэтак згодна з польскімі даследаваннямі 2/3 апытаных выступаюць за расійска-беларускую інтэграцыю ў саюзнай дзяржаве. Ранейшыя ж апытанні паказвалі, што такія настроі ў Беларусі на ўзроўні 40%. Затое прыхільнасць да еўрапейскага звязу наадварот вырасла. Катя Малей, Белсат. Адна стрыжка, прычоска на дваіх. Ва ўкраіне паўстала ініцыятыва «Hair for Share», што дапамагае падбадзёрыць анкалагічна хворых. Гэтак дзецям, якія аблыселі ў выніку хіміятэрапіі, робяць парыкі захваляваных валасоў. Як дабрачынны рух дапамагае пачувацца больш упэўнена пасля лячэння, распавядуць мае калегі.
10гадовая Аня прыйшла ў цырульню развітацца з даўгімі валасамі ды зрабіць карэ. Валасы дзяўчынка адрошчвала адмыслова, каб зрабіць добрую справу. Я дивилася телевізор з мамою. Я глядзела тэлевізор з мамай і убачыла, як дзяўчынка абрэзала валасы для парыка. Мне стала цікава, таму і захацела дапамагчы дзецям. Із-за того, що я хотіла допомогти дітям. У дзіцяці з'явілася такое жаданне. Яна адрошчвала валасы. І мы вырашылі, што цяпер самы час. Стрижка для Ані ў салоне бясплатная. У гэтым сутнасць ініцыятывы «Падзяліся валасамі». У праекце бяруць удзел больш за 30 цырульняў ва ўсёй Украіне. Грошай не бяруць з кліентаў, якія ахвяруюць свае косы для парыкоў. Парыкі прызначаныя для онкахворых дзяцей, што страцілі валасы ў выніку хіміятэрапіі. Для одного парика нужно 3-4 донора. Максим долучыўся да ініцыятывы 2 гады таму, як толькі яе стварылі. Во-первых, я люблю свою работу, а во-вторых, помощь детям – это очень важно. У меня у самого 2 детей маленьких, и видя это горе в семье, как и для ребенка, так и для родителя, почему бы не помочь мне от этого? Я всех денег все равно не заработаю. Всем привет! Сегодня я расскажу, как я ухаживаю за своим париком из натуральных волос. Такі парык носіць і 11гадовая Каміла. Больш як год таму у дзяўчынкі дыягнаставалі рак лімфатычнай сістэмы. С первого блока началась химия, и у Камилы посыпались волосы. Камила 3 суток не разговаривала. Когда я только осталась без волос, я начала плакать. Я думала, что я некрасивая и что буду неприятная остальным. Я не знала, что мне дадут парик. Это было сюрпризом. Да, и один раз мама вышла из палаты и принесла очень красивую коробочку. Я когда открыла, я очень сильно удивилась. Это было один из самых лучших дней в лечении. Ва Ўкраіне праект нарадзіўся ў Львове. Спачатку валанцёры зрабілі 11 парыкоў для падабечных фонду «Крылы надзеі». Там дапамагаюць цяжкахворым дзецям. Ініцыятыву вырашылі пашырыць, каб падтрымаць больш дзяцей. А діти, які втрачають волосся... Дзеці, якія губляюць валасы праз хіміятэрапію, перажываюць моцны стрэс. Яны складаней вяртаюцца ў садок ці школу, радзей гатовы гуляць з іншымі. Часта сутыкаюцца з неразуменнем. За 2 гады больш як 2000 асобаў абрэзалі свае валасы, з якіх зрабілі каля 240 парыкоў. Тыя, хто не гатовы стрыгчыся, могуць дапамагчы праекту фінансава. На стварэнне парыкоў валанцёры збіраюць грошы, а майстры робяць іх па ніжэйшых коштах. Для дзяцей гэта сапраўды магічны парык, які дапамагае захаваць добры настрой. Паколькі гэта натуральныя валасы, яны дыхаюць, яны падобныя да сваіх. Летась валанцёры пачалі рабіць парыкі і для онкахворых жанчын, якім таксама патрэбнае такое падтрыманне. Марына Ступак, Пётр Барейка, Ірына Дарафейчук, Белсат. Гэта ўсё, што мы падрыхтавалі для вас у аб'ектыве. Больш навінаў і актуальнай інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале Белсат. Далей у эфіру лукавыя навіны, праграма, у якой выкрываем фэйкі. Я ж, Юлія Лабанова, развітваюся з вамі. Добрага вечара, заставайцеся з Белсатам.